Вітаю! Гэта выданне кароткіх навінаў на Белсаці і я, яго вядоўца, Наста Печанькова. Цырымоніцца не будзем. Міністр абароны Беларусі Віктар Хрэнін пагражае збіваць авіяцыю НАТА. Пра гэта чыноўнік заявіў падчас інтэрв'ю прапагандысцкаму тэлеканалу «Расія-24». Паводле Хрэніна, заходнія краіны вядуць пастаянную выведку супраць Беларусі. Гэтак, з мінулага жніўня нашая краіна нібыта зафіксавала 6 парушэнняў дзяржаўнай мяжы ў паветранай прасторы. Са словаў міністра абароны, выведка супраць Беларусі вядзецца і з космасу. Заходнія краіны нібыта вывучаюць вайсковыя гарадкі і базы з дапамогу спадарожнікаў. Прэтэнзіі Хрэнін мае не толькі да НАТА, але і да Украіны. Тая нібыта размясціла на мяжы з Беларусю групоўку колькасцю 114 тысяч чалавек. На якія палігоны яны прыходзяць, іх склад, уважліва ацэньваем і назіраем далей. Калі гэта сапраўды пачне ператварацца ў стварэнне больш магутных груповак ці яшчэ чагосьці, будзе рэакцыя ў адказ з нашага боку. Чэхія працягнула забарону на выдачу візаў і ВНЖ для беларусаў, гэтым разам бестэрмінова. Улады краіны абяцаюць стварыць умовы для дзейнасці ў Чэхіі прадстаўнікоў апазіцыі студэнтаў, якія, цытата, не хочуць мець нічога агульнага з рэжымамі Беларусі і Расіі. Чэхія адмяніла выдачу дакументаў расейцам і беларусам у 2022 годзе, пасля пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва Украіну. Забарона не датычыць тых, хто ўжо мае ВНЖ ў Чэхіі, акрамя таго, улады краіны выдаюць візы з гуманітарнымі прычынаў, а таксама стыпендыятам еўрапейскіх арганізацыяў. Спецслужбы Польшы адрэагавалі на выказванне Лукашэнкі аб правакацыях на мяжы. Прадстаўнік польскага ведамства Томаш Сімонік назваў іх лухтой і адзначыў, што гэтыя заявы можна лічыць элементам інфармацыйнай вайны. На жаль, Лукашэнка часта атакуе Польшу і прапаноўвае неверагодныя гісторыі, каб пасеяць напружанасць, прыцягнуць да сябе ўвагу, мабілізаваць уласную грамадскую думку, паказаць РФ, што ён антыпольскі або антызаходні. У дэмакратычных дзяржавах спецслужбы не дзеюць такім чынам, каб прычыніць шкоду ўласным грамадзянам. Пра тое, што польская і амерыканская выведкі рыхтуюць маштабную правакацыю супраць цывільнага насельніцтва Польшы, Лукашэнка заявіў падчас нарады сілавікамі 20 лютага. Паводле дыктатара, у правакацыі нібыта збіраюцца абвінаваціць Расію і Беларусь. Яўка на гэтак званых датэрміновых выбарах у Беларусі б'е рэкорды. Прынамсі, пра гэта заявіў цэнтр выбаркам. Паводле ЦВК за два дні датэрмінова прагаласавалі больш за 14% выбарнікаў. Самая высокая яўка ў Гомельскай вобласці – больш за 17%, самая нізкая – на Гарадзеншчыні – каля 10,5%. Паводле сакратара ЦВК Алены Балдоўскай такі вынік дасягнуты праз інфармацыйную працу, праведзеную з насельніцтвам. Меркавана гаворка ідзе аб прапагандысцкіх роліках, што здымалі працаўнікі дзяржаўных установаў і чальцы праўладных арганізацыяў, заклікамі ісці на гэтак званыя выбары. У Смалявічах у выніку пажару на выбарчым участку эвакуявалі чальцоў камісіі. Інфармацыя пра гэта з'явілася ў зводцы МНС. Да прыбыцця падраздзяленняў МНС адміністрацыі эвакуяваныя 78 чалавек, з іх 65 навучэнцаў і 4 чальцы выбарчай камісіі участку для галасавання нумар 2. Задымленне ў школе нумар 2, дзе месціцца ўчастак для галасавання, адбылося ўчора пасля абеду. Цягам паўгадзіны пажар ліквідавалі ратаўнікі, пра яго прычыны нічога не вядома. Святлана Ціханоўская зноў заклікала беларусаў байкатаваць гэтак званыя выбары. Ейная каманда запісала арыгінальнае відэа, дзе параіла, як па-іншаму можна правесці 25 лютага з карысцю для сябе, а не рэжыму. Нават ва ўмовах без выбару ёсць магчымасць абраць тое, якім будзе гэты дзень. Яго можна правесці інакш. Прыгатуйце беларускую нацыянальную страву. Пакаштуйце самі ці пачастуйце сяброў. Наведайце музей або далучыцеся да экскурсіі. Даведвацца новае заўсёды файна. Узгадайце пра спорт. Падцягнуцца 15 разоў. Пад'ём пераваротам 6. І будзе клас. У Беларусі пачалі знікаць чыноўнікі. Сярод іх першы намеснік старшыні берасцейскага аблвыканкаму Валянцін Зайчук. Крыніцы reform.by паведамляюць, што чыноўніка затрымалі за хабар. Аднак пацвердзіць гэтую інфармацыю ў журналістаў выданні не выйшла. У Лідзі жорстка затрымалі мясцовага жыхара. Відэа затрымання апублікавалі ў прыбліжаным да сілавікоў тэлеграм-канале. Прапагандысты сцвярджаюць, што мужчына распаўсюджваў экстрэмісцкія матэрыялы, паведамляюць, што затрыманага змясцілі ў мясцовы ІЧУ.
У США на борте самолета авиакомпании United Airlines отбылося надзвичайное здарэнне. Падчас полету у Боинга почало развальваться крыло. Гэта зняў на відэа 67-гадовы пасажыр рэйсу. У выніку інцыдэнту ніхто не пацярпеў. Боінг, што накіроўваўся з Сан-Францыска ў Бостон, здзейсніў аварыйную пасадку ў аэрапорце Дэнверу. На гэтым я з вамі развітваюся. Заахвочваю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.